Сардачна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Мя не любит Он, мя не любит Он, Аллилуйя. У папярэднім казанні я закрануў тэму аб добрасці Бога. Будучы хрысціянінам, я зразумела карыстаюся Бібліяй, засноўваючы свае каментары на яе вучэнні, бо яна ж самая асноўная кніга хрысціянскай веры. У Бібліі сказана, што Бог ёсць любоў, таму ён добры і жадае дабро ўсім людзям. Казаць, што Бог добры, гэта адна рэч. Другая ў тым, якім чынам Бог даказаў і яшчэ даказвае сваю дабрыню. Мы можам указаць на ўсялякія моманты, калі ён даказаў сваю дабрыню з прыкладаў, якія мы сустракаем у самой Бібліі. Але таксама ёсць нямала хрысціян, якія гатовыя ў любы момант засведчыць пра Божую добрасць ім асабіста. Самае галоўнае ў тым, што Бог паказаў і яшчэ ў наш час паказвае сваю дабрыню тым, што ён прапаноўвае кожнаму чалавеку дар збаўлення і сваю дапамогу ў жыцці. Каб атрымаць гэты дар, нам трэба ўвераваць у яго і прыняць ягоны дар збаўлення па веры ў збаўцу Ісуса Хрыста. Бог Отец паслаў у свет свайго Сына Хрыста, які аддаў сваё жыццё на ахвярную смерць дзеля нас, грэшных людзей. Бог праявіў і сёння праяўляе сваю любоў не пад нейкім пачуццём прымусу, а з пачуццё глыбокай любові ўсяму чалавецтву. На гэтай падставе ён гатовы дапамагчы любому чалавеку, які гатовы навярнуцца да яго з просьбаю прабачэння і далейшай дапамогі жыць хрысціянскім жыццём згодна з ягонай воляй. Гаворачы пра Божую любоў і добразычлівасць, нам даводзіцца прыгадаць іншыя рысы характару Бога, якія спрыяюць ягонай добрасці і маральнай чысціні. Адна з тых рысаў з'яўляецца гасподняя святасць,
што і указвае на ягоны пастаянны стан безгрэшнасці і дасканаласці. Гэтым мы сцвярджаем, што ўсё, што Бог робіць, выконваецца без усякай памылкі і сумневу у праваце ягоных рашэнняў і дзеяў. Дзе ў Бібліі адкрываецца Гасподняя святасць? Напрыклад, у 6 раздзеле кнігі прарока Ісаі мы чытаем пра сустрэчу прарока з Богам, словы гэтакія. У год смерці цара Азіі бачыў я Господа, які сядзеў на троне высокім і ўзнесеным, і краі шатаў ягоных напаўнялі ўвесь храм. Вакол яго стаялі серафімы. У кожнага з іх па 6 крылаў. 2 засланяў кожны аблічча сваё, і 2 засланяў ногі свае, і 2 лётаў. І клікалі адзін аднаму і казалі: «Святы, святы, святы Господ Саваоф! Уся зямля поўная славы ягонай». І затрэсліся балькі ў браме ад голасу тых, хто клікалі. І дом напоўніўся дымам ахвярным. Я сказаў: «Гора мне! Загінуў я, бо я чалавек з нячыстымі вуснамі, і жыву сярод люду таксама з нячыстымі вуснамі. Вочы мае бачылі цара Господа Саваофа». Тады прыляцеў да мяне адзін серафім, і ў руцэ ў яго распалены вугаль, які ён узяў абцугамі з ахвярніка, і дакрануўся да вуснаў маіх і сказаў: «Вось гэта кранулася вуснаў тваіх, і беззаконне тваё адведзена ад цябе, і грэх твой ачышчаны». Ну, это цікавае здарэнне. Падумаць толькі, каб нешта такое здарылася з намі, якую рэакцыю мы далі б на такую падзею. Што тут найважнейшае, гэта тое, што анёлы серафімы крыламі пакрываюць сябе і галосяць: «Святы, святы, святы Господ Саваоф». Святасць прыпісваецца Богу Творцу як у старым запавеце, а таксама і новым. У першым пасланні апостола Пётра мы заўважаем такую параду веруючым чытачом: «Як паслухмяныя дзеці, не прыпадабняйцеся ранейшым пажаданням у няведанні вашым, але па прыкладзе святога, які паклікаў вас, і самі будьце святымі ва ўсім ладзе жыцця, бо напісана: «Будьце святыя, бо я святы». Апостол напісаў ліст людзям, якія да моманту, калі пачулі дабравесці Христова, жылі, як усе язычнікі ў той час. Яны слухаліся сваіх распусных пажаданняў і жылі грэшным спосабам, не думаючы пра Господа Бога і ягоную волю для іх. Пачуўшы дабравесці Христова, яны прызналі сябе грэшнікамі і адчувалі патрэбу ў дараванні грахоў. Пакаяліся ў сваёй грэшнасці і асабістых грахах, уверавалі ў збаўцу Христа і пры дапамозе Духа Святога сталіся новымі людзьмі ў Христе. Так, іхняе жыццё поўнасцю змянілася. Чаму? Таму, што Бог святы і патрабуе святасці ў веруючых, хоць гэтая святасць прыходзіць да іх ад самога ж Христа і прыстасоўваецца вернікамі верою ў Яго. Але святасць Христова мусіць праяўляцца практычнымі спосабамі і ў веруючых, што ў большасці выпадкаў адбываецца. Паўтараем думку. Раз Бог святы, то ў сваіх намерах, рашэннях, ідзеях ён дасканалы і маральна чысты. Так і выказаўся псалмаспявак. Бог беззаганны, шлях ягоны і чыстае слова ў Господа. Мы ўжо пераглядзелі справу Божай любві для ўсіх людзей, што і вядзе нас да іншых рысаў характару. Менавіта да таго, што Бог жадае самага лепшага кожнаму чалавеку, што значыць, ён не прадузяты ў дачыненні да ўсіх людзей. Цудоўны прыклад мы заўважаем у кнізе дзеяў святых апосталаў.
У 10 раздзеле апісваецца, як Бог давёў апостола Пётру да дома язычніка Карнілія, каб растлумачыць яму пра Хрыста і адкрыць дабравесце аб збаўленні праз веру ў Хрыста. Карнілій не належаў да габрэйскага народа, але ён быў багабаязным чалавекам, які пакланяўся Богу і хацеў быць паслухмяным яму. Калі апостол Пётр паявіўся ў ягоным доме, то Пётру стала ясным, што Бог гатовы адказаць любому чалавеку з любога народа сваёю любоўю. Аўтар кнігі «Дзеі святых апосталаў» занатаваў рэакцыю Пётра ў доме Карнілія гэтакімі словамі. Пётр, адкрыўшы вусны, сказаў: «Па праўдзе я спазнаю, што ў Бога няма прадузятасці, а ў кожным народзе той, хто баіцца яго і творыць праведнасць, прыемны яму». Карнілій ведаў пра Бога. Можа, ён меў габрэйскіх сяброў, якія расказвалі яму пра Тору і пісанні габрэйскіх прарокаў. Можа, ён і чуў пра Хрыста. Нічога такого не сказано нам. Адно, што ведаем. Карнілій разам з хатнімі верылі ў Бога, шанавалі яго і стараліся жыць праведным жыццём, паколькі гэта было ім вядома і магчыма. І Бог адклікнуўся яму, паслаўшы апостола Пётру да хаты Карнілія для растлумачэння Гасподняй ісціны. Апостол Павел таксама прызнаваў, што Божая любоў і прыхільнасць да кожнага чалавека накіраваны ўсім людзям. У 6 раздзеле Іона паслання да Эфесянаў, верш 9, мы чытаем ягоныя словы гэтакія: «Бог не зважае на асобы». Паводле другога перакладу, Бог не ўзірае на аблічча. Гэта значыць, што для Бога кожны чалавек мае асаблівую і аднолькавую цэннасць, і кожны, хто шукае яго і стараецца жыць згодна з ягонай волі, даспадобы яму. Тое, што здарылася з Карніліем, паказвае, што калі чалавек, які нічога не ведае пра дабравесце Хрыстовай, прызнае існаванне Бога і жадае яму дагаджаць тым, чым можа, на таго Бог звяртае ўвагу і сваім часам пасылае яму кагосьці або штосьці, што адкрые богашукальніку сутнасць дабравесця Хрыстовага. А гэта, у канчатковым выніку, прывядзе богашукальніка да збаўлення перад Богам. І сапраўды, Бог жадае, каб усе людзі спазналі яго і атрымалі збаўленне па веры ў Хрыста. Апостол Павел піша супрацоўніку Цімафею, што Бог хоча, каб усе людзі ўратаваліся і дайшлі да спазнання ісціны, бо адзін Бог, адзіны пасрэднік між Богам і людзьмі, чалавек Христос Ісус, які аддаў сябе самога як выкуп за ўсіх. Апостол Пётр таксама паўтарае гэтую думку, калі ў сваім другім пасланні прыгадвае чытачу, што не марудзіць Господ з абяцаннем, як некаторыя лічаць гэта марудливасцю, а доўга церпіць нас, не хочучы, каб хто-небудзь загінуў, але каб усе прыйшлі да пакаяння. Тое самае мы заўважаем у старым запавеце, дзе, напрыклад, знаходзім такія словы, запісаныя прарокам Иезекиилем. «Хіба я хачу смерці беззаконніка, кажа Господ Бог. Ці ж не таго, каб ён адвярнуўся ад шляхоў сваіх і быў жывы». І каб пацвердзіць далей гэтую праўду, Бог кажа: «Пакайцеся і адвярнецеся ад усіх злачынстваў вашых, каб бязбожнасць не сталася вам на спатыкненне. Адкіньце ад сябе ўсе грахі вашыя, якімі грашылі вы, і стварэце сабе новае сэрца і новы дух, і навошта вам паміраць, доме Ізраіляў? Бо я не хачу смерці таму, хто памірае, кажа Господ Бог, а навярнецеся і жывеце». Так, Бог жадае, каб усе людзі паўсюль шукалі яго і знаходзілі збаўленне праз веру ў збаўцу Ісуса Хрыста. І ён паяўляецца тым, хто шукае яго і адкрывае ім сваю дабрыню і поўную спагадлівасць. Цар Давід выказаў гэтую ісціну ў 102-й псальме, дзе мы чытаем: «Шчодры і міласцівы Господ,
вельми терпливый и щедро милостивый, не до конца гневается и не навек обурается. Не паводле злачынстваў наших стварыў нам, і не паводле грахоў наших аддаў нам. Бо як высока неба над зямлёю, так великая ласка Господа да тых, хто боится Его. Як далёка ўсход ад захаду, так аддаліў Ён ад нас беззаконні нашыя. Як бацька даруе сыном, гэтак даруе Господ тым, хто боится Его. Бо Ён ведае склад наш, памятае, што мы пыл. Дні чалавека, як трава, як польная краска, так ён цвіце. Пройдзе над ім ветер, і няма яго, і месца ягонае ўжо не пазнае яго. А ласка Гасподня з веку і да веку тым, хто баіцца яго. Сапраўды Бог з цярпеннем чакае, каб людзі навярнуліся да яго, уверавалі ў Хрыста. Ён не спяшаецца з днём вылівання на непаслухмяных яму людзей свайго гневу. Не, замест таго, ён чакае, каб усё больш людзей шукалі і знаходзілі яго. Трэба толькі звярнуцца да яго з малітвай. Ён з'явіцца таму, хто прызнае яго. Бог цяпер праяўляе сваю спагадлівасць загубленым людзям і хоча, каб кожны папрасіў і атрымаў ягоную міласць і ласку. У кнізе «Выхад» мы чытаем: «Господ, Господ Бог чалавекалюбны і міложальны, доўгацярплівы і многаміласэрны і праўдзівы. Ты не павінен пакланяцца Богу іншаму, апрача Господа, бо імя Яго руплівец, Ён Бог руплівец». Псалмаспявак піша: «Ты, Господзе, добрый і міласэрны, і міложальны да ўсіх, хто кліча Цябе. Ты, Господзе Боже, шчодры і сэрцам шчыры, доўгацярплівы і шматліцясцівы і справядлівы». Паважаны слухачу, ці ж не згодзішся са мною, што Бог творца добры і добразычлівы кожнаму з нас на падставе ягонага слова? Я прачытаў з розных месцаў Бібліі, і мы пачулі цудоўныя рэчы пра Бога творцу. Ён жадае толькі добра кожнаму з нас, але мы мусім самі для сябе навярнуцца да Бога і Хрыста, пакаяцца ў сваіх грахах і ўвераваць у Хрыста як збаўцу, прыняць яго сваім збаўцам і гаспадаром. З гэтага пачынаецца хрысціянскае жыццё. Спадзяюся, што ты, шаноўны слухачу, калі яшчэ гэтага не зрабіў, звернешся да Бога з малітвай і папросіш у Яго даравання грахоў і дар Духа Святога. Ён сваім часам прывядзе цябе да групы іншых вернікаў Гасподніх, якія дапамогуць табе прыняць гэты крок і пачаць духоўны рост па веры ў Хрыста. Зычу табе Гасподніх найбагацейшых дабраславенняў і кіравання ў тваім жыцці. Амен. Odczyniaju swoje serca, dla baćkowskiej lubowi. Mnie potrzebna Twoja łaska, kab z Tobою iść.
Шановны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй, па Ютубе, і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку, і калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе Гасподніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя, гаворыць Юрка Рапецкі.